байкі людзі ўсе чытаюць, забаўляе іх сюжэт. Байкі нам дапамагаюць выкрыць злодзея партрэт. Калі хочаш мудрым стаць, байку трэба прачытаць. Кніжкі крапівы ты не гартай, а хутчэй бяры чытай. А што ж затойвае гэты чароўны партфель? Цікава, якія героі жывуць у ім? Вось тут Парсюк нам усім з'явіўся, так ганарыўся і хваліўся, што носа не дастаць і сажням. Вышэй за ўсіх ён сам сябе лічыў, а што ў самога на лычы не бачыў гэтага. Парсюк не надта быў ахвочы глядзецца праўдзе ў вочы. А вось яшчэ адзін герой — баран, які імкнуўся атрымаць дыплом. Не галавой, а лбом. І вось, што адзначае крапіва. Другі баран — ні бэ, ні мя, а любіць гучнае імя. Баба з дзедам на кірмаш выязджаюць у байцы. Конік каля 2 гадоў мог у хамут пралезці. Баба ж цэлых 7 пудоў. Як такую весці? Конь куляе з боку ў бок, ледзь стаіць пахілы. Баба б'е ў перадок, пхне, як мае сілы. Ва ўстановах часам ёсць вось такія бабы. Здаецца, і робяць яны штось, але справы слабы. Ды такая не ўцячэ, скажам ёй нарэшце. Мо без вас было б лягчэй, паспрабуйце злезці. Колькі мудрасці нясуць, трапных нам парад даюць. Байкі дзядзькі крапівы не абвіняць без віны. Прачытаць усім я раю і задумацца жадаю. Можа, ёсць сярод і нас жаба, свін, баран, Тарас. Павучыцца ёсць чаму. Мне, табе і ёй, яму. У дзядулі крапівы, творчасці яго няма цаны. Якія цікавыя творы! З юбілеем, Кандрат Крапіва! Да новых сустрэч!